чаго ж маленькія Нашыя героі, ад знаёмства з імі я в сонечным настроі. яны такая даробясь, што іх амаль няма. А хто такія фіксікі? Таямніца. Телефон, кампутер, праз У хаце не працуюць, прийдуть фіксики до нас. ды адрамантуюць. Без іх няма вайфая. Без іх няма святла. А хто такія фіксікі? Таямніца. А хто такія фіксики? Таямніца. Фіксікі. Компакт-диск. Кусачка, прэч адсюль. Куды ж ён падзяваўся? Ага, вось ён. Здароў, Змітрок! А што гэта за дыск? Здароў, Нолік, здарова, Сімка. Гэта мульцік «Гулівер у краіне ліліпутаў». Васілёк з нашага класа даў мне яго паглядзець. Заўтра трэба вярнуць. А пра што мульцік? Пра тое, як адзін чалавек пападае ў краіну, дзе жывуць вось такія маленькія чалавечкі. Фіксікі хіба? Не фіксікі, а ліліпуты. Ліліпуты? Ну так, а ведаеш, Сімка, я думаю, што вы, фіксікі, паходзіце ад ліліпутаў. Не, нам дзядуля гісторыю пра фіксікаў зусім іншую расказваў. Калі нейкая рэч зроблена добра, тады кажуць, што яна зроблена з душой. У былыя часы майстры працавалі сумленна, і ў кожнай вырабленай прыладзе яны пакідалі часцінку сваёй душы. Гэтыя часцінкі ператвараліся ў маленькіх майстроў, фіксікаў, якія працягвалі жыць у прыладах і даглядаць іх. Вось так і з'явіліся першыя фіксікі. Эх, цяпер амаль усе рэчы робяць не людзі, а машыны на фабрыках. Таму на чалавечыя душы надзеі больш не засталося. Даводзіцца фіксікам самім нараджаць дзяцей, выхоўваць іх і навучаць розуму, каб яны станавіліся ўмелымі і сумленнымі майстрамі. Ну вось, а ты кажаш, ніякія мы не ліліпуты, мы фіксікі. Так, фіксікі. Слухай, Змітрок, а пакажы нам гэты мульцік. Так, я таксама хачу пра ліліпутаў. Вельмі. Зараз пакажу. Ой, дыск не чытаецца, сапсаваўся. Як же я зламаны дыск Васільку аддам? Без панікі. Зараз паглядзім. Пакладзі яго ўніз малюнкам. Ну, Змітрок, а чаго ж ён у цябе ўвесь у варэнні? Так я ж яго рукамі браў. Як же інакш? Адразу відаць, што ты не ведаеш, як працуе дыск. А быццам ты ведаеш. Я ведаю. Калі паглядзець на дыск у добры мікраскоп, можна ўбачыць сляды маленькіх раўкоў рознай даўжыні. З іх дапамогай на дыск запісваюцца мульцікі, гульні ці музыка. А ў праігравальніку гэты запіс чытае лазерны прамень. Зразумеў, Змітрок? Зразумеў. А ты за дыск бруднымі пальцамі ўзяўся. Бачыш, што адбылося? Бачу. Як зараз лазерны прамень прачытае твой дыск? Ніяк. Таму, Змітрок, дыскі трэба браць толькі за адзін бок. А каб не было драпін, трымаць іх трэба ў коробках. А з гэтым дыскам як? Яго што, выкідваць? Не спяшайся. Нолік, абвяшчаецца генеральная прыборка. Нясі швабры.
Малайчинка. Цяпер правильно трымаеш. Ура! Диск читаецца! Ура! Мы паглядзім мультик про ліліпутаў. Гей, Гулівер, а ты чаго сеў? Ты ж гэты мультик ужо бачыў. Ну і што? Як што? Паглядзі на тую кучу дыскаў. Дзе іх трэба трымаць? У коробках. Агучана суполкай Гаварун Бай. Тэкст чыталі Адам Трыпутнік, Таша Мурзенштольц. Аўтар перакладу Наталля Дзінкель. Рэдактар тэксту Леў Глушыцкі. Такія фіксікі, таямніца.